Сезон студэнцкіх атрадаў лічыць адкрытым. На Гродзеншчыне дадзены старт пачатку працоўнага лета 2021. Першая да абавязкаў прыступіла каманда з 11 слухачоў політэхнічнага каледжа Гродна. У рамках студатрада юнакі будуць бліжэй знаёміцца з будаўнічымі прафесіямі, асвойваць на практыцы профільныя сакрэты. На дадзеным этапе маладыя людзі паспрабуюць сябе ў якасці абліцоўшчыкаў, муляроў і плітачнікаў. Нагадаем, што на працягу сакавіка праходзіў рэспубліканскі прома-праект «Абіраем студатрад». Педагагічныя, будаўнічыя, аграрныя, сервісныя, экалагічныя. Жадаючых працаўладкавацца ў атрады такога профілю аказалася каля 450 чалавек. Хлопцы і дзяўчаты запісваліся ў штаб працоўных спраў па некалькіх прычынах. Новыя знаёмствы, заробак і, што немалаважна, практычныя знаёмствы з прафесіяй. Для задавальнення попыту зараз ідуць актыўныя перамовы з працадаўцамі. На сегодняшний день достигнута договоренность со многими предприятиями, потому что даже предприятия, заинтересованные в работе студенческого отряда, они имеют определенные льготы согласно законодательству. Как городского комитета мы делаем большой акцент не только на трудоустройстве ребят, именно на занятости их как трудовой, но и делаем большой акцент на реализации мероприятий, то есть реализации студотрядовской жизни, уже той, которая проходит помимо работы. Больш за сотню атрадаў сельскагаспадарчага профілю, дзясяткі медыцынскага, сервісныя, педагагічныя і іншыя будуць працаваць у гэтым летнім сезоне. Студатрадаўскі рух па-ранейшаму застаецца адной з самых запатрабаваных формаў занятасці моладзі на канікулах.